Амаль 5000 былых воинаў-інтэрнацыяналістаў сёння жыве ў Брыскай вобласці. Людзі, якія на свае вочы бачылі, што такое вайна і прымалі ў ёй самы непасрэдны ўдзел. У мірным жыцці воіны-афганцы пераймаюць эстафету ўдзельнікаў Вялікай Адчыннай вайны ў патрыятычным выхаванні падрастаючага пакалення. І гэтая работа добра наладжана ў Брыскай абласной арганізацыі. Мы идем в школу, идем, значит, в колледжи, в институты. Мы везде востребованы. Мы проводим конференции. Вот 30 лет вывода мы проводили в техуниверситеты и круглый стол, и конференцию провели. Ну, это здорово. Наши дети, наши внуки, они должны знать об этой войне всю правду. Из первых уст. Для самих жа воинаў-інтэрнацыяналістаў удзел у арганізацыі магчымасць займацца грамадскімі справамі і атрымліваць, калі гэта спатрэбіцца, дапамогу дзяржавы. Практически во всех районах у нас есть памятные знаки. Особенно хорошо это в Кобрине, очень здорово. В Березе, это вообще там, вы знаете, даже храм есть, посвященный воинам-афганцам, афганской тематике. Ну и самое главное, наша задача – социальная защита наших членов семей, особенно погибших. И вообще помогать ребятам надо. Прайшлі выбары кіруючага составу. Цяпер абласную арганізацыю будзе ўзначальваць Юрый Караба.